Для мяне вялікі гонар выступіць ў другі дзень нашай канферэнцыі ад імя аб'яднанага пераходнага кабінета Беларусі. Хацеў бы падзякаваць усім за вельмі цудоўную працу учора. Учора былі актыўныя дыскусіі. Это сапраўды вельмі важна, што мы размаўляем. Часам можна пачуць пытанне: новая Беларусь гэта што? Ёсць старая, ёсць дзве Беларусі, і хтосьці задумаецца сапраўды: Беларусь жа адна. Гэта што, нейкае штучнае падзяленне? Дзе гэта наша новая Беларусь? За мяжой? Мільён беларусаў праз палітыку Лукашэнкі былі дэпартаваныя з краіны. 8 мільёнаў засталіся ў краіне. Менавіта рэжым хоча нас падзяліць, і мы не маем права гэта дапусціць. Новая Беларусь гэта не геаграфія. Гэта тое, што адбывалася з усімі намі, з усёй краінай у 2020 годзе, калі ўся краіна галасавала за перамены. Новая Беларусь пакуль не стала рэальнасцю, так, але змаганне за яе не пачалося ў 2020. Яно пачалося значна раней. Аднак у 2020 яно атрымала велічэзны імпульс. Мы ўсе без выключэння 6 гадоў таму здзейснілі адкрыццё і адкрылі вочы. Мы народ, мы нацыя. Мы суб'ектныя. Мы хочам жыць у краіне, дзе наша воля і наш голас маюць ключавое значэнне. 9 жніўня 2020 года мы адкрылі для сябе ментальна новую Беларусь. Праз пачуццё ўласнай годнасці, праз гонар за сябе і мільёны людзей навокал. Праз пачуццё сапраўднага адзінства. І для мяне асабіста гэта і ёсць увасабленне слоў «новая Беларусь». У Еўропе не так даўно таксама была падзеленая нацыя. У 1989 годзе ва ўсходняй Германіі людзі выходзілі на вуліцы з лозунгам «Мы народ». Але вельмі хутка гэты лозунг трансфармаваўся ў іншы, вызначальны «Мы адзін народ». І гэта наш галоўны тэзіс сёння. Мы адзін народ. Давайце не забываць пра гэта. Рэжым здзейсніў жахлівае злачынства. Ён развязаў супраць беларусаў вайну і хоча падзяліць нас. Падзяліць сем'і, блізкіх, родных, абмежаваць нас межамі, кратамі, выцісканнем з краіны. Столькі зламаных лёсаў, сем'яў, столькі слёз і перажыванняў. За гэтае злачынства абавязкова наступіць адказнасць. І мы працуем на гэта штодня. І разам з тым мы ўсе мусім памятаць, у нас адна Беларусь, наш дом адзін, наш лёс супольны. Хачу асобна звярнуцца да нашых еўрапейскіх партнёраў. Мы спадзяемся ад Еўрапейскага саюза больш прынцыповых дзеянняў у гэты перыяд нашага змагання. Мы звяртаемся да вас і не стамімся пра гэта казаць. Падтрымайце расследаванне беларускай сітуацыі ў міжнародным крымінальным судзе, звязанага з дэпартацыяй і прымусам да дэпартацыі сотняў тысяч беларусаў, што з'яўляецца злачынствам супраць чалавечнасці. З сакавіка 2025 года не былі ўведзены аніводныя санкцыі супраць рэжыму за парушэнне правоў чалавека ў Беларусі. Намі былі высланы адпаведныя запыты ў Еўрапейскую камісію, бо рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. Мы чуем апошнім часам пазіцыі шэрагу еўрапейскіх дзяржаў, якія проста гавораць пра свае прагматычныя інтарэсы, але не ўспамінаюць пра рэпрэсіі ўнутры Беларусі, пра транснацыянальны тэрор, які здзяйсняе рэжым Лукашэнкі штодня. Больш за тое, перыядычна чуюцца галасы з боку шэрагу прадстаўнікоў дэмакратычнага руху, якія прапануюць ЕС ці ЗША проста весці з рэжымам камунікацыю наўпрост. Але за гэтай прапановай хаваецца вельмі небяспечная рэч – спроба адмовіць у суб'ектнасці самім беларусам. І сёння важна праартыкуляваць. Мы даказалі сваю суб'ектнасць коштам нашай барацьбы і смяротнымі ахвярамі. Тарайкоўскі, Бандарэнка, Ашурак, Пушкін і многія іншыя беларусы забітыя рэжымам. Хлопцы і дзяўчаты, добраахвотнікі і добраахвотніцы, нашы нацыянальныя героі, якія загінулі за волю для Украіны і Беларусі. Мы не маем права пра іх забыцца ці дазволіць пра іх забыць. І мы кажам нашим еўрапейскім сябрам адкрыта: лёс Беларусі не можа вырашацца за спіной беларускага народа. Наша задача адстойваць інтарэсы грамадзян Беларусі ва ўсіх пытаннях, ад легалізацыі, атрымання міжнароднай абароны і адкрыцця банкаўскіх рахункаў да выплат пенсій і вырашэння вострых сацыяльных праблем. У гэтай працы мы абапіраемся і будзем далей абапірацца на надзвычай важную працу нашых праваабарончых арганізацый. Я хочу выказаць глыбокую удзячнасць арганізацыям, якія дапамагаюць, праваабарончаму цэнтру «Вясна»
инициативе «Диссиденты Бай», «Вольные», «Страна для жизни», «Пен-центру», ЦБС, «Партизанка» и шмат каму іншаму. Трэцяе, падтрымка нацыянальнага адраджэння, культуры, адукацыі. Сёння рэжым накіраваў рэсурсы на знішчэнне беларускай ідэнтычнасці. У гэтых умовах мы мусім зрабіць усё магчымае, каб захаваць і развіваць наше культурнае і адукацыйнае асяроддзе за мяжой. Але не менш важна шукаць і выкарыстоўваць усе наяўныя магчымасці для таго, каб унутры Беларусі, на лакальным узроўні, у сем'ях, у прыватнай прасторы людзі бераглі сваю беларускасць. Нацыя жыве датуль, пакуль жыве яе культура і мова. Чацвёртае. Супрадзеянне паглынанню суверэнітэту і прарасійскай прапагандзе. Я хацеў бы яшчэ раз звярнуць асаблівую увагу нашых калег і міжнародных партнёраў на так званую саюзную дзяржаву. Гэта прамы расійскі інструмент знішчэння беларускай дзяржаўнасці, паглынання нашага суверэнітэту з наступнай анексіяй тэрыторыі Беларусі. Мы звяртаемся да прадстаўнікоў Еўрапейскага Саюза з прапановай увесці санкцыі ў дачыненні да структураў так званай саюзнай дзяржавы, якую Расія выкарыстоўвае для дэмантажу нашай незалежнасці і дзе Лукашенка з'яўляецца паслухмяным гульцом у камандзе Крамля. Пятае. Мы мусім прызнаць, тыя рэсурсы, якія выдзяляюцца Еўрапейскім Саюзам сёння, недастатковыя для эфектыўнага супрадзеяння магутнай прарасійскай прапагандысцкай машыне. Гэтая машына працуе без свят і выходных і спрабуе ментальна паглынуць беларускае грамадства. Каб перамагчы ў гэтай інфармацыйнай вайне, патрэбныя іншыя памеры падтрымкі незалежных медыа і грамадзянскай супольнасці, бо ў Беларусі ідзе інфармацыйная вайна за беларускае грамадства. Шостае. Бяспека, пагроза ўступлення Беларусі ў гарачую фазу вайны. Сёння шматлікія заходнія выведкі інфармуюць пра магчымую новую хвалю мабілізацыі ў Расіі і пра магчымасць новых агрэсіўных дзеянняў не толькі ў адносінах да Ўкраіны, але і супраць краін-сяброў Еўрапейскага Саюза. У сувязі з гэтым узрастаюць пагрозы ўцягвання Беларусі ў гарачую фазу вайны. Наша галоўная задача не дапусціць гэтага. Мы не маем права проста назіраць і чакаць. Менавіта таму пераходным аб'яднаным кабінетам прынята рашэнне аб стварэнні сітуацыйнага штаба на чале з Вадзімам Кабанчуком, прадстаўніком па пытаннях абароны. Мы дэталёва аналізуем найбольш крытычныя сцэнары развіцця падзей, ужо зараз распрацоўваем алгарытмы дзеянняў. Мы супольна вызначылі канкрэтныя арганізацыі і асобы, каб ведаць, як рэагаваць на змены абстаноўкі. Сёмае. Мы павінны працягваць падтрымку Украіны, якая змагаецца за сваю і нашу свабоду, нашых добраахвотнікаў. Спадзяюся, што офіс дэмакратычнай Беларусі ва Ўкраіне унясе адпаведныя прапановы аб магчымых далейшых дзеяннях. Апошняе, але не астатняе. Мы працягнем дабівацца адказнасці Лукашэнкі за злачынства супраць беларускага народа ў міжнародным крымінальным судзе, за незаконнае перамяшчэнне украінскіх дзяцей, таксама ў міжнародным крымінальным судзе, і за злачынства агрэсіі. Мы будзем падтрымліваць хутчэйшае стварэнне спецтрыбунала за агрэсію. Лукашенко ніколі так блізка не набліжаўся да міжнароднай крымінальнай адказнасці, і мы ўжо рыхтуем яму чацвёрты падарунак. Мы добра разумеем адзін аднаго, як за гэтай гады накапілася стомленасць, боль, адчуванне невызначанасці і часам выгаранне. Быць у барацьбе штодня, страчваць блізкіх, праходзіць праз палітычнае зняволенне, вайну, вымушаную міграцыю, ці жыць пад пастаянным страхам арышту ўнутры краіны – гэта велізарны чалавечы цяжар. Але давайце спытаем сябе адкрыта, ці ёсць у нас іншы варыянт? Іншы варыянт – гэта здацца. Гэта пагадзіцца з тым, што Беларусі больш не будзе. З тым, што нашы родныя застануцца ў турмах, што нашы дзеці страцяць радзіму, а наша краіна проста знікне з карты свету, растварыўшыся ў імперыі. Такога варыянту для нас не існуе. У нас проста няма права спыніцца. Складана, але мы мусім ісці далей. Крок за крокам, дзень за днём. Бо акрамя нас гэтага не зробіць ніхто. Вокны магчымасцяў для пачатку перамоў пра транзіт могуць адкрыцца раптоўна. Адным з іх можа стаць і пачатак працэсу перамоў пра мір ва ўкраіне. Да гэтага мы мусім быць гатовыя і дакладна трансляваць сваю пазіцыю. Па-першае, сітуацыя ў Беларусі і яе змянення мусяць быць абавязковым прадметам гэтых перамоў. І суб'ектнасць, інтарэсы беларускага грамадства мусяць быць у іх улічаны. Па-другое, пачатак унутранага дыялогу ў фармаце круглага стала паміж дзеючымі ўладамі ды сіламі мусіць быць умовай для ўдзелу Беларусі ў мірных перамоваў як аднаго з бакоў.
Мы прайшлі праз каласальныя выпрабаванні, але мы захавалі галоўнае усведамленне сябе і сваёй суб'ектнасці. Я не сумняваюся, мы вернем сабе свой дом. Вернемся да родных і блізкіх і адновім справядлівасць, бо беларусы заўсёды здолеюць дамовіцца з беларусамі, таму што Беларусь у нас адна і таму што мы адзін народ. Жыве Беларусь!